Книга Левит, раздел 25. «Во што сказаў Господ Маісею на гары Сінай, гаворачы: аб'яві сынам Ізраіля і скажы ім, калі вы увойдзеце ў зямлю, якую я дам вам, тады і зямля таксама павінна святкаваць суботу Господа. 6 гадоў будзеш засяваць поле сваё, і 6 гадоў будзеш абразаць вінаграднік свой, ды збіраць у ім плады. Але ў 7-й год хай будзе субота, супачынку для зямлі, субота для Господа. Не будзеш засяваць поля свайго і падразаць вінаградніку свайго. Што само вырасце на поле, не будзеш жаць таго, і не будзеш збіраць вінаграду неабрэзанага, бо гэта будзе год адпачынку для зямлі. І будзе гэта на працягу суботу зямлі вам у ежу, табе і паслугачу твайму, і паслугачцы тваёй, і парабку твайму, і прышэльцам, якія жывуць у цябе, жывёле тваёй і звярам, якія жывуць на зямле тваёй. Усё, што родзіцца, паслужыць ежаю. Палічы таксама сабе 7 гадоў суботніх, значыць 7 разоў па 7 гадоў, так што разам складуць яны 49 гадоў. І затрубіш у трубу ў 7-й месяц, у 10-й дзень месяца, у дзень ачышчэння зайграеш на трубе на ўсёй зямлі вашай. І будзеце святкаваць 50-й год і аб'явіце свабоду на зямлі ўсім жыхарам яе. Гэта будзе для вас юбілей. Кожны з вас вернецца да сваёй уласнасці, ды кожны вернецца ў раннейшую сям'ю. 50-й год будзе для вас годам юбілейным. Не будзеце сеяць, не будзеце жаць таго, што вырасце у полі, і не будзеце збіраць неабрэзанага вінаграду. Бо гэта юбілей, хай будзе ён святым для вас, будзеце есці плады адразу сабраныя з поля. У гэты год юбілейны кожны з вас вернецца да сваёй уласнасці. Калі што будзеце прадаваць блізкаму або купляць ад яго, не крыўдзіце адзін брат другога, але паводле ліку гадоў пасля юбілею ты будзеш купляць у яго, ды паводле ліку гадоў ураджаю ён будзе прадаваць табе. Чым больш гадоў застаецца пасля юбілея, тым больш вырасце цана. А чым менш гадоў налічыш, тым меншай стане цана продажу, бо ён прадасць табе час пладоў. Не крыўдзіце адзін аднаго, але бойцеся Бога свайго, бо я Господ Бог ваш. Спаўняйце прыказанні мае і законы, беражыце і выконвайце іх, каб маглі жыць на зямлі без ніякага страху. І будзе зямля даваць вам плод свой, і вы будзеце сытымі, і спакойна будзеце жыць на ёй. А калі запытаеце, што мы будзем есці ў 7-м годзе, калі не будзем сеяць, а не збіраць пладоў нашых? Я спашлю на вас добраславенства маё ў 6-м годзе так, што яно створыць пладоў на 3 гады. У 8-м годзе будзеце сеяць і будзеце есці з даўнейшых пладоў аж да 9-го года, аж пакуль не вырасце новы ўраджай, будзеце есці старое. Зямлю не належыць прадаваць назаўсёды, бо яна мая, а вы прышэльцы і пасяленцы ў мяне. Таму ўся зямля, якая ў вашым валоданні, будзе прадавацца вамі пад умовай выкупу. Калі збяднее брат твой і прадасць частку тваёй маёмасці, ды хай прыйдзе блізкі яго сваяк, як адкупіцель і выкупіць маёмасць, прададзеную братам. Калі ж хто не мае адкупіцеля, але сам зможа знайсці належныя сродкі на выкуп, дык палічыць ён гады ад часу продажу і зверне рэшту пакупніку, і гэтак верне сваю маёмасць. Калі, аднак, не здабудзе рука яго належных сродкаў на выкуп, то пакупнік будзе валодаць тым, што ён купіў, аж да юбілейнага года. А ў юбілейны год усё прададзенае вернецца гаспадару і ранейшаму уладальніку. Калі хто прадасць дом у горадзе, акружана мурам, то будзе мець права на выкуп аж да канца года. Закон выкупу будзе трываць год. Калі ён не выкупіць і год завяршыцца, завалодае ім пакупнік і нашчадкі яго навечна, і ён не зможа быць выкуплены нават у юбілейны год. Дом у паселішчы, які не абведзены мурам, будзе прадавацца нароўні з зямлёю, дык можа быць выкуплены і у юбілейным годзе вернецца гаспадару. Што да дамоў левітаў, якія знаходзяцца ў гарадах іх валодання, то яны заўсёды могуць быць ім выкуплены.
Калі ж хто будзе купляць у левітаў, то дом і горад у юбілейным годзе вернуцца гаспадарам, бо дамы гарадоў левітаў лічацца іх маёмасцю сярод сыноў Ізраіля. Таксама і палеткаў вакол іх гарадоў нельга прадаваць дзеля таго, што гэта іх вечная маёмасць. Калі брат твой абяднее і аслабее рука яго ў цябе, ды падтрымай яго, і хай жыве з табою хаця б і прышэлец або пасяленец. Не бяры ад яго працэнтаў ані ліхвы таго, што ты даў. Бойся Бога твайго, каб брат твой мог жыць у цябе. Не давай яму грошай сваіх на працэнты і не вымагай ад яго ліхвы за ежу тваю. Я Господ Бог ваш, які вывеў вас з зямлі егіпецкай, каб даць вам зямлю Ханаан, ды каб быць вашым Богам. Калі брат твой з убогасці змушаны будзе прадацца табе, не прыціскай яго работаю нявольнікаў, але будзеш з ім абходзіцца як з парабкам і пасяленцам. Будзе ён табе служыць толькі 2 гады юбілейнага. А тады разам са сваімі дзецьмі выйдзе ён ад цябе і вернецца да сваёй радні ва ўласнасць бацькоў сваіх, бо яны мае невольнікі. Я іх вывеў з зямлі егіпецкай, не павінны яны быць прадаваныя як нявольнікі. Не будзеш уціскаць іх моцна, але будзеш баяцца Бога твайго. Калі б патрэбен быў табе нявольнік або нявольніца, купляй іх у тых народаў, што навокал цябе. Таксама купляйце дзяцей прышэльцаў, якія пасяліліся ў вас, і з сям'і іх, якая жыве ў вас, якую стварылі яны на зямлі вашай. Яны будуць вашай уласнасцю. Як спадчыну перадавайце іх сынам вашым і майце іх назаўсёды як нявольнікаў. Але братоў сваіх сыноў Ізраіля не прыгнятайце сілаю. Калі чужынец або пасяленец твой разбагацее, а брат твой збяднее і запрадасца чужынцу, што пасяліўся ў вас або каму другому з яго сям'і, дык пасля продажу можа ён быць выкуплены. Хай тады хто з братоў яго выкупіць яго, ці дзядзька, ці сын яго, ці сваяк, ці хто блізкі, а калі зможа сам сябе, хай выкупіць. І ён павінен разлічыцца з тым, хто купіў яго, пачынаючы з таго года, калі ён прадаў сябе да года юбілейнага, і грошы, за якія ён прадаў сябе, належыць аддаць яму па лічбе гадоў і па правіле найміта. Але калі да юбілейнага года застаецца многа гадоў, то адпаведна да лічбы іх павялічыць ён цану выкупу адносна цаны пакупкі. А калі застаецца нямнога, палічыць іх і адпаведна ліку тых гадоў заплаціць свой выкуп пакупніку, колькі засталося гадоў. А тых, хто якія ён раней адслужыў як найміт за наёмную плату, хай не ўціскае яго строга перад абліччам сваім. Калі ж такім чынам выкупіцца не зможа, то ў годзе юбілейным вызваліцца разам з дзецьмі сваімі. Бо сыны Ізраіля гэта мае нявольнікі, якіх я вывеў з зямлі егіпецкай. Я Господ Бог ваш.